Евангелие паводле Лукі. Двое з вучняў Езуса ў той жа дзень ішлі ў вёску, якая знаходзілася ў 60 стадыях ад Єрусалема і якая называлася Эмаус. Яны размаўлялі паміж сабою пра ўсё тое, што адбылося. А калі размаўлялі і разважалі між сабою, сам Езус наблізіўся ды ішоў разам з імі. Аднак вочы іх былі стрыманыя, таму не пазналі яго. А ён сказаў ім: «Пра што гэта вы размаўляеце паміж сабою?» І яны спыніліся поўныя смутку. Адказваючы, адзін з іх па імені Кляоп сказаў яму: «Ты адзін з тых, хто прыйшоў у Єрусалем і не ведаеш, што там сталася ў гэтыя дні?» Ён спытаў іх: «Што?» Яны сказалі яму: «Тое, што сталася з Езусам з Назарэта, які быў прарокам, магутным у чынах і ў слове перад Богам і ўсім народам. Як першасвятары і кіраўнікі нашыя выдалі яго на смерць і ўкрыжавалі, а мы спадзяваліся, што ён той, хто павінен вызваліць Ізраэль. Цяпер жа пасля ўсяго гэтага мінае ўжо 3-й дзень, як гэта сталася. Але і некаторыя з нашых жанчын здзівілі нас. Яны былі на досвідку каля магілы і не знайшлі цела ягонага. Прыйшлі і сказалі, што бачылі анёлаў, якія з'явіліся ім і паведамілі, што ён жывы. Некаторыя з нашых пайшлі да магілы і засталі ўсё так, як казалі жанчыны, але яго не бачылі». Тады ён сказаў ім: «О неразумныя і марудныя сэрцам, каб паверыць усяму, што казалі прарокі. Ці ж не трэба было Месіі цярпець усё гэта, каб увайсці ў сваю славу?» І пачаўшы ад Маісея і ад усіх прарокаў, растлумачыў ім тое, што ва ўсім пісанні датычыла яго. Калі наблізіліся яны да вёскі, куды ішлі, ён зрабіў выгляд, што хоча ісці далей, але яны настойвалі, кажучы: «Застанься з намі, бо ўжо вечарэе і дзень мінае». І ён увайшоў, каб застацца з імі. Калі быў з імі за сталом, узяў хлеб, благаславіў, паламаў і даў ім. Тады адкрыліся іхнія вочы, і яны пазналі яго, але ён стаўся нябачным для іх. Яны сказалі адзін аднаму: «Ці ж не палала ў нас сэрца нашае, калі ён размаўляў з намі ў дарозе і тлумачыў нам пісанне?» І ў тую самую гадзіну яны ўсталі, вярнуліся ў Єрусалем і знайшлі сабраных 11 і тых, хто быў з імі, якія казалі ім: «Пан сапраўды ўваскрос і з'явіўся Сымону». Яны таксама расказалі пра тое, што здарылася ў дарозе і як пазналі яго ў ламанні хлеба.